Кніга прарока Эзекіеля, раздзел 47. І завёў ён мяне назад да брамы дома, і вось выцякала вада з-пад парога дома на ўсход, бо пярэдні бок дома быў накіраваны на ўсход, а вада выцякала з-пад правага боку храма на поўдзень ад ахвярніка. І вывеў ён мяне праз паўночную браму, і на двор павёў мяне да знешняй брамы, накіраванай на ўсход. І вось вада выцякала з-пад правага боку. Калі пайшоў чалавек у напрамку ўсходнім, ён меў у сваёй руцэ вымяральны прут, адмерыў ім 1000 локцяў і правёў мяне праз ваду, і вада даставала аж да шчыкалатак. І зноў адмерыў 1000 локцяў і правёў мяне праз ваду, і вада даставала аж да каленяў. І адмерыў ён 1000 локцяў і перавёў мяне праз ваду, якая даставала аж да клубоў. І адмерыў ён яшчэ 1000 локцяў. Быў там струмень, праз які не змог я перайсці, бо вада была заглыбокая. Была гэта вада да плавання, рака, праз якую нельга было перайсці. І сказаў ён мне: «Ці ўбачыў ты гэта, сын чалавечы?» І павёў мяне і накіраваў да берага ракі. І калі я павярнуўся, вось з абодвух бакоў на беразе ракі было вельмі многа дрэў. І ён сказаў мне: «Вада гэта, якая цячэ на абшар усходні і сыходзіць да зямлі арабы, упадае ў мора, у салёныя воды, і воды тыя становяцца здаровымі. І ўсе істоты жывыя, якія варушацца, куды толькі рака прыходзіць, будуць жыць, і будзе даволі многа рыбы, бо пасля таго, як дацякуць туды тыя воды, і будзе аздароўлена, і будзе жыць усё, да чаго дацячэ рака. І будуць над імі стаяць рыбакі, пачынаючы ад Эн-Гадзі аж да Эн-Галіма. Будзе гэта месца на прасушванне сетак. Будуць там шматлікія віды рыбы, роўныя рыбам з вялікага мора, у незлічонай колькасці. Але балоты яго і затокі не будуць аздароўлены, бо яны будуць аддадзены на саляныя капальні. І па берагах ракі з абодвух бакоў маюць расці ўсякага роду дрэвы пладовыя. Лісце іх не ападзе, і плады іх не звянуць. Кожны месяц будуць яны радзіць новыя плады, бо іх вада выходзіць са свяцілішча, і іх плады будуць на ежу, і лісце іх на лекі. Вось што кажа Господ Бог: гэта мяжа, у якой будзеце валодаць зямлёю паміж 12 пакаленнямі Ізраэля, бо Язэп мае двайную частку, а вы будзеце валодаць ёю кожны па роўнай частцы, як яго браты. Над ёю падняў я руку маю, каб даць вашым бацькам, ды зямля гэтая будзе вам як спадчына. А гэта мяжа зямлі. На поўнач ад вялікага мора ў напрамку Геталона аж да ўваходу ў Эмат, Седаду, Берот, Сабарым, што знаходзіцца між межамі Дамаска і мяжой Эмата, аж да Асарэнона, што знаходзіцца ля мяжы Аўрана. Дык будзе мяжа ад мора аж да Асарэнона, калі абшары каля Дамаска і абшары каля Эмата застаюцца на поўначы. Гэта частка паўночная. Вось мяжа ўсходняя, і ідзе яна з месца паміж Аўранам і Дамаскам, і між Галаадам і зямлёй Ізраэля. Ярдан мае быць мяжой аж да мора ўсходняга каля Тамара. Гэта мяжа ўсходняя. А мяжа паўднёвая, паўднёвыя землі ад Тамара аж да водаў Мэрыбы, каля Кадэса і ўздоўж ракі аж да вялікага мора. Гэта частка паўднёвая ў бок поўдня. І мяжа марская. Вялікае мора ўтварае мяжу аж да таго месца, дзе насупраць знаходзіцца Эмат. Гэта мяжа марская. І зямлю гэтую падзеліце між сабой на пакаленне Ізраэля. І падзеліце яе на спадчыну для вас і для чужынцаў, якія прыйшлі да вас, якія нарадзілі сыноў сярод вас. І будуць яны вам за народжаных сярод сыноў Ізраэля. Разам з вамі сярод пакаленняў Ізраэля будуць дзяліць спадчыну. А ў тым пакаленні, у якім будзе жыць чужынец, там дасцё яму спадчыну, кажа Господ Бог.